геніальны паэт, заснавальнік ідэйнай плыні ліцвінізму Адам Міцкевіч, які паходзіў з Наваградшчыны. Здаўна цягнуцца спрэчкі, да якой нацыянальнасці аднесці гэтага дзеяча. Мне здаецца, тут няма пра што спрачацца. Бо ёсць жа такі падыход. Закон крыві, закон глебы, закон мовы. Міцкевіч нарадзіўся тут. І ўсе яго продкі, пачынаючы ад 15 стагоддзя, тутэйшыя. І мова, якую ён ведаў з дзяцінства, была беларуская, бо ж нянькі выхоўвалі. І ўсе яго тэмы і паэм, і вершу – гэта беларускія тэмы. І вырас ён на беларускім фальклоры. Пра што спрачацца? Гэта быў беларускі паэт. А чаму ён пісаў па-польску? Таксама ніякай праблемы тут я не бачу. Бо польская мова была мовай усіх культурных даадукаваных людзей у нашым краі ў тыя часы. Дарэчы, як у суседняй Расіі французская мова. Беларускай літаратурнай мовы тады яшчэ не існавала. Не існавала і расейскай літаратурнай мовы. Мы ж ведаем, хто яе стварыў? Баркоў ды Пушкін. А Пушкін якая была мянушка у Царкасельскім ліцэі, калі ён скончыў яго ў 18 гадоў? Француз. Бо ён французскую мову ведаў лепш за рускую. І не ўсе ведаюць, што сваю славутую паэму альбо раман у вершах Яўген Анегін ён пачынаў пісаць па-французску, а потым перакладаў на расейскую мову. Так чаму Пушкіну дазволена, а Міцкевічу не дазволена? Міцкевіч пакінуў велізарную літаратурную спадчыну. Гэта лірычныя вершы, гэта балады, гэта эпічныя паэмы, гэта публіцыстыка. І шмат яго твораў засталіся ў няскончаным выглядзе. Найбольш вядома яго эпічныя паэмы. Гэта Гражына, Конрад Валенрод, Пан Тадэвуш, Дзяды. Найбольш славутая сярод гэтых паэмаў Пан Тадэвуш або Апошні наезд у Ліцве у 12 песнях. Падзеі там адбываюцца ў 1811 у 1812 годах. Это сапраўдная энцыклапедыя жыцця шляхты, жыцця, лепш сказаць, шляхоцкага народа, які 500 гадоў запар панаваў у Вялікім княстве літоўскім, рускім, жамойцкім да іншых у той дзяржаве, якая існавала на беларускіх землях. Гэта не проста раман у вершах, як Яўген Анегін Пушкіна. Гэта нацыянальная паэма, адзіная ў сваім родзе. Прыёмамі лірызму і рэалізму, іроніі і пафасу Міцкевіч апісаў, паказаў, данёс да нас традыцыйны лад жыцця, дух і норавы шляхоцкага народа Літвы, а гэта значыць сучаснай Беларусі. Мы ведаем, што шляхоцкія сем'і часта варагавалі паміж сабою. У паэме Пан Тадэвуш гэта паміж родамі сапліцаў і гарэшкаў. Але калі надыходзіў час цяжкіх выпрабаванняў, калі на нашу краіну ішлі ворагі, уся шляхта ядналася вакол ідэі патрыятызму і ўпарта змагалася за незалежнасць і волю нашай краіны. Хтосьці з літаратуразнаўцаў беларускіх выказаў слушную думку. А думка наступная. Калі б у нашых школах 30 або 40 гадоў запар вывучалі замест Яўгена Анегіна ды капітанскай дачкі Пушкіна паэмы «Дзяды» і «Пан Тадэвуш» Міцкевіча, мы зараз бы не жаліліся, што у значнай часткі нашага народу няма сфармаванай нацыянальнай ідэі. Але, як вядома, выхадцы з сялянаў, якія дзясяткі гадоў запар займалі ўсе кіруючыя пасаду Беларускай савецкай сацыялістычнай рэспубліцы, ставіліся да паноў, гэта значыць да шляхты, са звярынай нянавісцю. А думка пра тое, што героі твораў Пушкіна, тыя ж самыя паны, расійскія дваране, шчасліва абыходзіла бокам, іх галовы набітыя мякінай. І ўсё ж за апошнія 30 гадоў Міцкевіч вярнуўся да свайго народа. Усе яго творы, магчыма, некаторыя дробныя там засталіся, усе яго творы перакладзеныя на беларускую мову. Больш за тое, у 2003 годзе у скверы на так званым гарадскім валу
помнік паставілі Міцкевічу. І мы бачым, што гэта сапраўды сын нашай зямлі, і гэта беларускі паэт, які пісаў на мове польскай, таму што гэта была літаратурная мова таго часу.